Прывітанне, мои маленькие сябры. Мы зноў з вами сустракаемся. І разам са мной мой сябр Дина. Павітайся, калі ласка, з дзецьмі. Прывітанне. Ведаеце, у нас сёння вельмі важны занятак. Мы будзем вучыцца гаварыць гук «с». Скажы, калі ласка, Дина, ты умееш гэты гук гаварыць? Скажы, умееш ці не? Ну-ка, паспрабуй, люстэрка. Ну, Дина, ведаеш, так гаворыць змяя, яна шыпіць. А гэты гук ты дзе-небудзь чуў? Што такі гук выдае? Не ведаеш. Такі гук можа быць, калі, напрыклад, вы напампоўваеце мячык. Бярэце мячык, бярэце помпу і пачынаеце помпаваць. І помпа вось такі гук робіць. Прыгожы. Ты чуў такі гук? А вы, дзеці? Думаю, што чулі. Ведаеце, трэба нам павучыцца гэты гук прыгожа вымаўляць. Але для таго, каб мы яго навучыліся вымаўляць добра, нам, як заўсёды, патрэбна гімнастыка для язычка. Памятаеце, язык мусіць быць моцным, напружаным і слухацца нас. Таму давайце спачатку абавязкова зробім гімнастыку. Бярэм люстэрка, бярэм сурвэткі і, калі ласка, першае практыкаванне – усмешка. Давайце усміхнемся. Вось так. Прыгожа расцягнем свае вусны. Вось, паглядзіцеся ў люстэрка. Дина, у цябе таксама атрымліваецца прыгожа, я бачу. Другое практыкаванне – гэта практыкаванне гадзіннік. Я думаю, што вы бачылі гадзіннікі, якія вісяць на сцяне. У іх ёсць такі маятнік знізу. І ён гойдаецца улева-управа. Вось і мы з вамі так язычком зробім практыкаванне, як гэты маятнік. Вось так. Тик-так, Дина, тик-так. Язычок гойдаецца злева-ўправа. І абавязкова пасля гэтага выціраем свой ротик. І Дина таксама, каб у нас нічога вільготнага на нашых вуснах не заставалася. А наступнае практыкаванне – плот. І ведаеце, гэты плот – гэта нашыя зубкі. Яны як быццам бы закрываюць наш ротик. Мы ставім зубкі на зубкі, вось так прыгожа. І посміхаемся, паказваем усе свае зубкі, якія ў вас ёсць. Вось так. Вось так. Прыгожа зрабілі? Гэта плот. Ну і апошняе, самае важнае, мы паказваем, як помпа свісціць. Вось так. А каб у нас атрымалася так прыгожа, Дина, ведаеш, што трэба зрабіць? Трэба глянуць на сябе ў люстэрка і абавязкова паставіць і язычок, і вусны, і зубкі так, як трэба. Мы усміхаемся, зубкі ў нас блізенька стаяць адзін да другога, а язычок за ніжнімі зубкамі. Вось так. І тады мы выдаем такі гук. Набіраем паветра носікам. Не забывайцеся пра усмешачку. Абавязкова усмешка, як мы рабілі практыкаванне. Атрымалася? Дина, пакажы. Ой, нейкі не такі крыху гук. Я думаю, што гэта нейкае т-т-т у цябе атрымалася замест «с». Усміхніся мацней, язычок апусці і скажы яшчэ раз «с». Паспрабуй. Во! Цудоўна! Малайчына, Дина! І дзеці, вы таксама, напэўна, робіце так цудоўна, як і Дина. І ў вас атрымалася вось правільна сказаць «с». А цяпер варта замацаваць гэты гук, каб у нас сапраўдная помпа атрымалася. Давайце паспрабуем сказаць склады з гэтым гукам. Паўтарайце, калі ласка, за мною і за Дина. Гэтыя склады не забывайцеся глядзець у люстэрка, каб у вас язычок быў на правільным месцы. Паўтараем. Са, са, са. Са, са, са. Цудоўна. І галоўнае яшчэ, гук «с» гаварыць працяжна і доўга. Со, со, со.
Со. Цудовно. Си, си, си. Си. І се. Се. Діна, ти малайчина. Ти навучився говорити гэты гук вельмі добра. І я думаю, што вы, дзеці, таксама. Таму самы час загадаць вам загадкі. Мы з Діна падрыхтавалі для вас загадкі. Я думаю, што кожны любіць загадкі не толькі адгадваць, але і загадваць. А сёння загадаем мы вам. І што важна, мы прадаем маленькую таямніцу. Усе адгадкі пачынаюцца на гук «с». Итак, першае, калі ласка. Удзень свеціць, усіх сагравае. Што гэта такое? Хто ведае? Діна? Сонце. Правильно, Діна. А вы здагадаліся? Думаю, так. Што яшчэ можа свяціць і саграваць усіх удзень? Сонца. А другая загадачка ужо трошкі цяжэйшая. З неба беленькі упаў, всю зямлю сабой заслаў. Што гэта? Ведаеце, я вам падкажу. Зараз дакладна гэтага няма на вуліцы. А вось узімку быў. Што гэта, Діна? Снег. Гэта снег. Правільна. Вы правільна здагадаліся, і Діна таксама. І яшчэ адная загадка. Таксама вельмі важная. Я вам падкажу, што яна пра нейкую птушку. У яе такія вочы, днём сляпая, бачыць уночы. Хто гэта? Можа, Діна, мы з табой не будзем падказваць? А дзеці здагадаюцца? Раз, два, тры, адгадку гавары. Правільна, і Діна таксама вам падкажа. Гэта? Сова. Цудоўна. Вы вялікія малайцы сёння. І Діна, ты таксама малайчына. Ты навучыўся гаварыць гук «с» і дапамагаў нам адгадваць усе загадкі. Дзеці, гаварыце гук «ц» проста так, як помпа надзімае мячык. «С». Паўтарайце яго ў складах. А яшчэ разам з мамай і татай шукайце прымаўкі і прыказкі з гэтым гукам. І вучыцеся вымаўляць яго прыгожа. А мы сустрэнемся наступны раз. Сёння пакуль-пакуль. Пакуль.